Які ўжо дзень вядзеш ты нас дадому? А дзе ён? Дом? На жаль, прыйшлі вы надта позна. Не бачыце за слепоты сваёй, што стаіце на папялішчы. А наш саюз з'яднаць усіх бы мог адзінай верай. І Кіеў, маці рускіх гарадоў, хай стане сэрцам новай дзяржавы. А на дняпроўскіх стромкіх берагах я для багоў збудую храм свяшчэнны, павер жа, княжа. Наша аб'яднанне адзіны шлях Русі выратавання. Рагнеда, перад табою князь Уладзімір. Ці хочаш жонкай стаць яго? Як наш звычай патрабуе, зняць бот з яго нагі. Любіліся ясны сокал, сокал ды галубка, між квяцінак ды травінак сокал ды галубка. Вілі цёплае гнездечка, сокал ды галубка, між квяцінак ды травінак сокал ды галубка. Яшчэ адна бязглуздая ахвяра у той бясконцай чарадзе ахвяр, якія час несе так шчодра няўмольным двум багам вайны і смерці. І горкі плач удоў старых дзяцей, можна зганьбаваць, дзявочы гомін, агонь, што саграваў сям'ю, і нават Бога можна растаптаць, калі няма ў сэрцы Бога. Раней гарэла толькі кола, запаленае ў гонар Бога, а цяпер гарыць зямля, нібыта тое кола сарвалася і коціцца па ёй. Я ведаю, вы асуджаеце. Мяне забіць хацелі па дарозе. На што ты, лёс, мяне ўратаваў, каварная шукана? Вы гэта ведалі, багі? Дык змый жа то ж мяне з зямлі. Скажы, Уладзімір, ты да нас надоўга ці зноў залётным промнем мільганеш? З якою весткай завітаў да жонкі? А чалавечае жыццё? Што? Для цябе яно цаны не мае? Жанчына, адвержаная мужам і людзьмі, што вынесла сама сабе затворніцтва прысуд, ці гатова ты манаства прыняць? Гатова. Я говорю вам, думайте про Бога. Сляпы.